І калі ўжо будзе магчымасць вярнуцца, то хуценька паедзем назад. Ну і горад вядомы добра нам такі не чужы, так. А што тычыцца выдання, то гэта адно з такіх уж зараз найстарэйшых і дагэтуль існуючых выданняў лакальных і агулам такіх, скажем, грамадска-палітычных беларускіх, бо мы ўжо праз год будзем святкаваць, лічыцца 20 гадоў. Але яно па-іншаму называлось раней гэтае выданне. Пад гэтым брэндам працавалі. Гэта праўда. Гродно Лайфу 10 гадоў, а яшчэ 10 было працы з брэндам Твой стыль. То есть мы маем такія даўнія карані у міксе журналістыкі і грамадскай дзейнасці. Гэта для нас было важна, адукацыі, таксама мы з гэтай сферы часткова. Калісьці гэта была платформа для адукацыі маладых журналістаў, гэта былі яшчэ 2000-е гады, зусім іншы інтэрнэт, зусім іншая Беларусь і свет быў. А вось потым мы трансфармаваліся. З 2016 працуем як Гродно Лайф, выданне пра гарадзенцаў, для гарадзенцаў, дзе б яны і мы не былі. Неважна, дзе мы, неважна, дзе гарадзенцы, яны могуць быць у Гродні, могуць у Філадельфіі. Мы стараемся расказваць рэчы, якія карысныя, цікавыя і тым, хто ў Гродно зараз жыве, і штосьці такое, што можа быць не так важна тым, хто там цяпер, але што ўзмацняе гонар за свой горад, за Гродно, за гарадзенскасць. Папулярызуем гісторыю краязнаўства. Зараз у нас Я ведаю, што у вас таксама ёсць розныя тэлеграм-каналы, якія так бы звязаны з гэтым выданнем. Ну, гэта на это пытанне адказваць я не буду. Справа ў тым, што мы сапраўды шырока працуем. То есть ёсць сайт Гродно Лайф, але сайт зараз гэта не адзіная рэч, якая ратуе медыа, якая дазваляе працаваць. Наадварот, гэта, для некаторых рэдакцый это абуза, трэба прызнаць. Сайты дарагія і іх лёгка заблакаваць. У нас ёсць аўдыторыя даволі лаяльная, адданая ў Беларусі, якая чытае Гродно Лайф, менавіта сайт. Але мы стараемся ісці ва ўсе магчымыя платформы. Вот зараз беларусы пашлі в Threads, і мы ў Threads. Беларусы пашлі ў TikTok, мы пашлі ў TikTok. І таму так, мы выкарыстоўваем все, што ў Беларусі ёсць. І YouTube, і Telegram. І, канешне, на кожнай платформе мы не пад адным таксама каналам. Бо пытанне блакіровак, пытанне экстрэмізмаў, это все стаіць. Мы мусім максімальна шыроко даходзіць да чытача і быць такой гідрай, у добрым значэнні гідрай. Там отрубаюць голову, вырастаюць тры. Таму так, у нас каналаў мноства, і не заўсёды гэта канал, які называецца ГЛ, можа быць нейкі інакш. Скажыце, вось вы казалі пра экстрэмізм. Што для вас вось гэта прызнанне СМИ экстремистским? Это что? Это знак якости, ці это некая абуза? Я не люблю гэта знак якости, вельмі не падабаецца, калі так кажуць, потому что гэта великая проблема. Это можна ганарыцца, што тебя признали экстремистом, але калі признаюць экстремистом усіх, то чым тут ганарыцца? Насамрэч гэта проблема для тых медыа, які працуюць з аўдыторыяй Беларусі, потому что мы робімся токсичнымі. Мы пра шмат такія тэмы не пішам, шмат што мусім напомінаць. Для бяспекі людзей, патэнцыйных герояў, гісторыі мы маглі б значна больш эфектыўна працаваць без гэтага. Таму это ніякі не знак якасці, это великая перашкода. Мы шмат у чым навучыліся яе пераадолеваць, просто памянялі схемы працы, памянялі падыходы свае, але у цэнтральнай сваёй гэтай сутнасці это прызнанне экстрэмістамі на розных ступенях, і экстрэмісцкай інфармацыяй і экстрэмісцкім фармаваннем, яно все-таки будуе гэтыя сцены паміж намі і аўдыторыяй, і некаторыя рэчы робяцца проста немагчымымі, которые мы рабілі калісьці, калі працавалі ў Гродні і былі нормальным мясцовым медыа на месцы.